Міхась Южик. Човен на млечным шляху. Кніга філасофіі, якая выяўляе светапогляд аўтара на пачатку 3-го тысячагоддзя. Першы раздзел. Уводзіны. Адплыццё. Распачынаючы гэтую кнігу, перабываю ў одуме і сумненнях. Філасофстваваць у наш імклівы век вельмі цяжка. Тут толькі паспявай хапаць інфармацыю, якую належным чынам перапрацаваць рэдка калі ўдаецца. Акунуты ў віры жыцця робішся звычайным вінцікам, часцінкай магутнага механізма. Няма калі азірацца, няма калі задумвацца пра сэнс і уладкаванне гэтага агрэгата, бо жыццё нясе цябе і нясе, не пытаючыся ўласна тваіх жаданняў, не зважаючы нават на тое, хочаш ты жыць ці не, нясе, круціць людзей механізм. Не мною заўважана, што каб хоць трохі ўразумець сэнс усяго навакольнага, трэба на даволі працяглы час выйсці з кола, адасобіцца, як бы перастаць жыць. Маецца на ўвазе перастаць жыць звычайным чалавечым жыццём, якое пры пільным разглядзе адсоткаў на 90 барацьба за існаванне і выраванне страсцей. Нарадзіцца і пражыць гадоў до 25-30, безумоўна, трэба, так бы мовіць, бяздумна, змагаючыся за хлеб, за каханне, за шчасце, пакутуючы ад шматлікіх жарсцяў і імі ж цешачыся. А потым раптам сысці, або адысціся на нейкую адлегласць, каб назіраць здаля гэты дзівосны механізм жыццё. Толькі назіраючы здалёк, амаль не ўдзельнічаючыся ў барацьбе зямных іпастасяў, можна прыдбаць нейкі каштоўны досвед. Пры ўмове, паўтаруся, што ты сам колісь быў вінцікам такога механізма. Зразумела, што такая мадэль ідэальная. Найчасцей здараецца, што разважае пра жыццё той, хто сам так ці інакш удзельнічае ў стасунках чалавечай супольнасці. Або бывае такое, што чалавек па сваёй прыродзе настолькі чысты і не падвержаны страсцям, што і мог бы стварыць філасофскую сістэму, да нічога пра гэтае свецкае жыццё не ведае, паколькі не меў вопыту жыцця па жорсткіх правілах людской грамады. Нездарма вялікія святыя, што аддалі свету неацэнную мудрасць, доўгі час ачышчаліся ад уласных страсцей. Разам з тым некаторыя філосафы ад прыроды вельмі здольныя да мыслярства тварылі, не зжыўшы свае страсці хаця б часткова, таму філасофія іх найчасцей скажаецца славалюбствам, зайздрасцю, творчай рэўнасцю і гэтак далей. Такім чынам, я бяруся за заведама няўдзячны і збольшага бясплённы занятак патлумачыць жыццё, найперш для сябе, ведаючы, што гэта ў поўнай меры нельга ажыццявіць, і тым не менш асмельваюся гэта рабіць пераважна таму, што маю прынамсі два важных зыходных фактары. Асноўнае жыццё, актыўнае жыццё ў свеце да сваіх 27 гадоў і 13 гадоў жыцця, так бы мовіць, па-за жыццём, у самоце і адзіноцтве, вядома, адносных па ўзгаданых вышэй прычынах. Акрамя таго, маючы 20-гадовы паэтычны і 13-гадовы празаічны літаратурны вопыт, заўважыў, што хілюся да філасофствавання рэфлексій. За доўгія гады, як бы старонняга назірання за жыццём, міжволі склалася ўласнае, як здаецца, разуменне гэтага найскладанейшага механізму. Наспела патрэба дзяліцца сваім досведам з гіпатэтычнымі чытачамі. Пускаючыся ў такую рызыкоўную справу тлумачыць жыццё, я выдатна ўсведамляю, што ўсё ўжо даўным-даўно патлумачана, што нават класічную нямецкую філасофію некаторыя ўважаюць за кампіляцыю і перапевы думак антычных філосафаў. То бок на гэтай ніве ўсё даўно узарана і пераарана. Аднак, сучаснасць заўсёды носіць ва ўстоі жыцця свае карэктывы. Тое, што ў антычнасці здавалася відавочным, падвяргаюць сумненню цяпер, калі чалавецтва уступіла ў тэхнакратычную стадыю развіцця, калі навука дасягнула неймаверных вышынь, а чалавек перастае быць марыянеткай у руках сілаў прыроды. Сучасны цывілізаваны чалавек ужо не толькі не здавальняецца сваім, напрыклад, кепскім здароўем
і з дапамогай навукі яго выпраўляе. Ён усё больш актыўна умешваецца ў лабараторыю Господа Бога, мяняе сваю знешнасць, замахваецца змяніць свой генетычны код. Ён хоча стаць паўнапраўным гаспадаром прыроды. Вось у гэтым святле і хочацца перагледзець і выпрабаваць тысячагадовыя набыткі філасофскай думкі. Упэўнены прызнаюся, што гэтыя набыткі вытрымаюць такое выпрабаванне, бо філасофія, адрозненне ад любой іншай навукі, заўсёды глядзіць у корань праблемы, у сутнасць рэчаў. Прынамсі тая філасофія, што пераадолела тоўшчу стагоддзяў. Акрамя таго, як бы ні супрацьстаяў чалавек прыродзе, як бы ні перамагаў яе, ён не здатны пераадолець старасць і матэрыяльную смерць, а толькі ў стане іх аддаліць і аблегчыць. Паколькі ж смерць кожнага індывідуума непазбежная, то любыя дасягненні навукі і медыцыны па вялікім рахунку не мяняюць нічога. Праклятае пытанне, што ж стане са мною такім харошым за рысай жыцця, паўстае нязменна востра на любой стадыі развіцця чалавецтва ад самай прымітыўнай да самай развітой. Гэтае краевугольнае пытанне непазбежна высоўвае шэраг падпытанняў, кшталту, калі я памру, то які ж сэнс у маім жыцці? Калі ўсё чалавецтва ўрэшце рэшт сыдзе з касмічнай арэны, то навошта нам старацца тут і цяпер быць добрым і харошымі? Словам, ці не перастаць мне удасканалівацца, ці не лепш пусціцца ва ўсе цяжкія, пакуль жыву, законна можа спытаць чалавек. Паўстае амаль бясконцая чарада падпытанняў, якія выстаўляюць чалавек і чалавецтва жыццю. Урэшце, галоўны складнік любой рэлігіі і філасофіі – гэта пытанне, за што я пакутую. А ўжо шырокае паняцце пакуты ўключае ў сябе ўсё астатняе. Вер ад хвароб, страху смерці, непадзеленага кахання, здрадаў, нерэалізаваных амбіцый, голаду, неразумення цябе акаляючымі і гэтак далей. Чалавек, карацей кажучы, пакутаваць дужа не любіць, у гэтым яго бяда, але па вялікім рахунку пакутаваць не жадае любая зямная істота, не толькі ён. Другая бяда чалавека ў тым, што пры ўсёй сваёй падвержанасці пакутам, як матэрыяльнага арганізма, ён яшчэ пакутае як душэўны і духоўны суб'ект. Аднак пакута паняцце нейкае экстрэмальнае. У большасці выпадкаў псіхалагічнага аналізу яго лепш змякчаць, называючы дыскамфортам. А вось дыскамфорт, адчуванне лёгкай ці моцнай незадаволенасці сітуацыяй чалавек адчувае практычна заўсёды. Наш арганізм і псіхіка уладкаваны такім хітрым чынам, што ўсе нашы рухі і думкі, а таксама вегетатыўная дзейнасць выкліканы і стымулююцца дыскамфортам. Калі паглыбіцца ў сутнасць праблемы, то ядзім мы не таму, што ежа такая смачная, а таму, што адчуваем дыскамфорт голаду. Кахаем не таму, што партнёр такі цудоўны, а выбіраем яго як сродак заглушыць дыскамфорт сексуальнай незадаволенасці. Не было б рэальных патрэбаў арганізма ліквідаваць дыскамфорт, не існавала б ніякіх яго нервовых, вегетатыўных, псіхасаматычных адпраўленняў. Дыскамфорт, які мы не шануем і стараемся пазбягаць, адваротны бок нашага арганізма, раўнапраўная з камфортам умова жыцця. Жывём мы не таму, што так любім жыць, а проста, нарадзіўшыся, мімаволі пастаўлены перад задачай праіснаваць максімальна магчымы тэрмін з максімальным камфортам. Найчасцей мы жывём не з любові да жыцця, а са страху смерці, як бы пераадольваем жыццём дыскамфорт гэтага ўсюдыіснага страху. Як не пазбягае філасофія містыкі і невытлумачальнага, яна пастаянна з імі мяжуе і ў іх упіраецца, нібы спыняючыся перад імі з разведзенымі ў недаўменні рукамі. З іншага боку, упіраючыся ў містычнае, філасофія часта адштурхоўваецца ад яго дзеля сваіх шматлікіх высноў. Для чыстай філасофіі Бог – гэта тое, што знаходзіцца па-за навечна зачыненымі дзвярыма. За тыя дзверы філасофія пранікаць права не мае. Гэта прэрагатыва рэлігіі, але ж даказваць ці ўказваць на наяўнасць ці адсутнасць Бога як філасофскай катэгорыі яна можа.
Калі глядзім на найскладанейшы сучасны аўтамабіль, мы, разважыўшы, разумеем, што яго стварыў не адзін чалавек, не завод, а па вялікім рахунку ўсё чалавецтва тысячагадовымі намаганнямі. Ясна, што ўся гэтая грамадзіна чалавецтва, паколькі стварыла такую вялікую рэч аўтамабіль, мусіць быць само, як мінімум складанейшым за яе. У склад аўтамабіля як часткі чалавецтва не ўваходзіць, і ён, аўтамабіль, як бы нічога канкрэтнага сваім аўтамабільным розумам пра чалавецтва не ведае. І тым не менш яно існуе, яно гэты аўтамабіль стварыла, фігуральна кажучы, з гліны. Па аналогіі, космос гэта аўтамабіль, бог чалавецтва. Бога ў космосе няма, але ён ім створаны, і ён, космос, яму Богу служыць для нейкіх мэтаў, як аўтамабіль чалавеку. У дадзеным прыкладзе перасекліся відавочныя і ўяўныя, выведзеныя праз логіку. Тут наш розум, угрунтаваны ў зямныя матэрыяльныя законы, пратэстуе супраць таго, што космос, на наша зямное разуменне, не мог тварыць самога сябе. Яго зладжваў творца, тварэц, Бог. Адсюль вынікае, што прырода і Бог ні ў якім разе не тоесныя. Бога ў прыродзе няма, як няма чалавека ў якасці дэталі машыны. Вядомы такі факт. Месяц абарачаецца вакол сваёй восі так, што, абарачаючыся вакол зямлі, ён заўсёды паказвае адзін свой бок. Акрамя таго, ён мае такі дыяметр і такую адлегласць да зямлі і да сонца, што ў час поўнага сонечнага засмення роўна перакрывае сваім дыскам сонечны, не больш і не менш, цюцелька ў цюцельку. Занадта неверагодныя па тэорыі верагоднасцяў супадзенні, каб разумны чалавек, разважыўшы, здолеў паверыць у выпадковасць. Таму многія схільны угледжваць у гэтым падказку пра існаванне вышэйшай сілы. Пра такія дзівосныя факты навука назапасіла вялізны досвед. І чым далей яна развіваецца, тым бліжэй падыходзіць да існавання Тварца, што кіруе космосам звонку ці прынамсі з'яўляецца разумным яго стваральнікам. Аднак большасць навукоўцаў і філосафаў наяўнасць вышэйшай вонкавай сілы, асабліва пад імем Бог, прызнаць не гатовыя. Не дазваляе антаганізм навуковага і містычнага падыходаў, тады як насамрэч яны з'яўляюцца дапаўняльнікамі адно аднаго, раўнапраўнымі складнікамі агульнай мадэлі космосу. Навука заўсёды ўпіраецца ў містыку і заўсёды стараецца як бы абагнуць яе разнастайнымі казуістычнымі прыёмамі. Яна можа бясконца расшчапляць атам і электрон, але ні слова не скажа пра галоўнае, хто такі чалавек, што за сіла выштурхнула яго з мёртвай матэрыі насуперак усім навуковым законам, насуперак тэорыі верагоднасцяў. Тым больш па-за навукай ляжыць пытанне, навошта мы ёсць і ці знікаем мы як духоўны суб'ект без следу пасля смерці цела. Зрэшты, на апошняе пытанне некаторыя псеўданавукоўцы даюць безапеляцыйны адказ. Ад нас застанецца дзірка ад абаранка. То бок сягаюць за межы бачнага, адчувальнага, парушаючы сам прынцып навукі. Усе свае канструкцыі філосафы мусяць выводзіць зямнога і відавочнага, не пасягаючы як на сферу рэлігіі, так і на сферу навукі, корпання ў атаме. Яна можа выказваць толькі свае адносіны з рэлігійным і навуковым, адносіны назіральнасці і здаровага сэнсу са спецыфічнымі, прыдбанымі іншымі сродкамі, фактарамі і катэгорыямі.